Шановные слухачи, вітаем вас на хвалі канала Культура ў праграме «Дыялогі пра культуру». З вами гукарэжысёр Алена Пранчак, вядучы Владимир Трапянок. «Я сэрца аддам Беларусі». Так называецца праграма, якая адбудзецца ў наступную нядзелю ў Белдзяржфілармоніі. І прысвечана яна 30годдзю творчай дзейнасці і 50годдзю мастацкага кіраўніка заслужанага калектыву нашай краіны, беларускі дзяржаўны ансамбль народнай музыкі «Свята» Вячаслава Статкевіча. І сёння Вячаслав – гость наших дыялогаў пра культуру. Дзень добры. Добрый дзень, дарагія радыёслухачы. Вельмі прыемна. Даўно на культуры не быў, але вось ёсць менавіта, як кажуць, падзея, чаго можна і патрапіць. Абсалютна дакладна. Я, дарэчы, вельмі рады вас бачыць. Атрымалася нарэшце вас дачакацца ў нашай студыі. Тым не менш, для нашых слухачоў акрэслім такі момант, што паспрабуем мы прайсціся вашымі творчымі сцежкамі, закранём таксама дзейнасць ансамбля «Свята», паразважаем пра запатрабаванасць народнай песні ў наш час і яшчэ раз запросім усіх на канцэрт, які ў гэтыя дні рыхтуюць і Вячаслав, і яго калегі. Так што, шаноўныя, калі ласка, заставайцеся з намі. Ну і будзем пачынаць нашу гаворку. І першае пытанне я хачу звязаць акурат з вашай малой радзімы. Гэта Лідскі раён, калі я не памыляюся, гэта вёска, а гэта тое месца, дзе вядомая справа заўсёды жыла, і я спадзяюся, працягвае гучаць беларуская песня. Як адбылося, дарэчы, знаёмства з народнай песняй? Я нават ніколі нават падумаць не мог у страшным сне, што яна мяне так эта песня палоніць поўнасцю і сэрца, і душу, і столькі часу, як кажуць, займацца народнай творчасцю. Ну, гэта прыемна. Хтосьці кажа, што гэта цяжка, сцяжынка ці дорожка, а мне яна настолькі да сэрца, настолькі яна да радасці. Таму што, нарадзіўшыся ў вёсцы, дзе сапраўды пошум ветру, дзе птушкі спявалі так, дзе гэта прыгажосць, дарэчы, ніякіх інтэрнэтаў, ніякае тэлебачанне. Адзінае было гэта радыё на батарэйках, і ўжо калі закончыў я 10 клас, у нас толькі правялі электрычнасць, і дзесьці гэта у траўні месяцы з'явіўся тэлевізарчык, я яго буквально, можа, там, я не ведаю, гады 10-3 назад знік. Это самое раритет. Ось, а так, народная песня. Чаму народная песня? Хаця адразу я падаўся, як кажуць, у акцёра і зразумеў, што мне так вельмі падабалася, і ты ж Паўлінка, пан Буковскі, многія іншыя. Але гэта наступная ступенька ў вашай творчасці. Была. Ну, а народная песня, Матуля вельмі хороша спявала. Настолькі спявала, што бацька па вяселлях на барабанах падляпаў, як кажуць, брат слухаў ужо больш такую эстрадную, сам пісаў вершы, такая ўжо, ну, так сказаць, беларускага кшталту эстрада. Вось тое было. Сапраўды, песні, калі я патрапіў сюды у Мінску, мяне поўнасцю перавярнулася ўсё, што можна быць, менавіта з беларускай песні. Парадую я, калі слухаў тыя ж святаўскія песні, напрыклад, «Цячэ вада ў ярок», мы на дыскатэках танчылі пад гэтыя кросны, там, дзе отыгрышы, гэта ўсе полькі, гэта настолькі было, як кажуць, натуральна, што нават ніхто і не задумаўся, што неяк можа быць інакш, нейкія рытмы іншыя, там нейкая папса ці што-небудзь іншае. «Цячэ вада ў ярок» плюс «Пасею гурочкі», калі многія плакалі пад гэтую песню. Вось гэта, напэўна, тое, што ў мяне асацыюецца. Мамачка родна, пусці на сяло, мае вочы чорныя. Гэта свята, і калі я патрапіў проста на праслухоўванне, прыйшоўшы, я быў у гэтым рэпертуары поўнасцю, і калі это сам Васіль Алексеевич Купрыяненко, заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь, ён заснавальнік калектыву, 84-м ансамбль нарадзіўся 19 лістапада, а ў мяне дзень народзін 21 лістапада. Вот так што тут святочны тыдзень атрымоўваецца нават. Ён калі пачуў, кажа, ну, хлопец галасісты, кажа, дзе ты, адкуль, што, так вот песня, тое, гэта. А мне параіў Васіль Ліцвінка. У мяне багажнік уже такі багаж быў, як кажуць, песен много народных. Ён: «О, а дзе ты такую песню? Што за такую песню, што я не ведаю, не чуў? Раз, а ну-ка наспявай мне. Все, давай, это сам». Потом я гляджу, уже зборнічку яго там, ну, прыемна проста было. Дык а дзе вы гэтай песні знаходзілі?
Па-першае, песен, што спявалі ў вёсцы, гэта маленькі быў, як кажуць, багаж. Я кажу, калі ўжо ў Мінску, нават калі патрапіў ужо свята, затым ужо вот больш было. А так, калі ў акадэміі мастацтва вучыўся, па бібліятэках шнураваў воз гэтай песні, там всё проста, мелодыі простыя. Патрапіўся зборнік «Зімовіда Фідэцкага», гэта ад майго хутара Паспешкі, ад рэпнікаў кіламетраў, можа, там пару. Вот гэты зборнік настолькі там теплые вечары ды холодные ранки, забавіўся за нялюбаю, не схадзіў да каханкі. Такія простыя, мілагучныя, шчырыя песні. І вось там я з гэтага зборніка много ўзяў. Затым мне матуля кажа, што табе, дзіцятка, падарыць? Я ў класе 10-4 мне падарыла дыктафон, з гэтым дыктафоном. Ой, колькі я это... Едзеш просто ў электрыцы, да? Нават ты не думаешь, што дзе ты можаш што вось схапіць якую там песню, да? А парадую, у той час яшчэ багата было і фальклорных экспедыцый. Вельмі много было чаго вот паслухаць. Но потым я акунуўся, пачаў хадзіць па розных калектывах тут уже ў Мінску, што ўжо можна было глянуць. Адзін, другі, трэці, чацвёрты там перабіраў. Уже настолькі я ведаў, што гэтыя так спяваюць адкрытым. Ліцвіны спяваюць больш адкрытым манера, больш аўтэнтыка, дзе-то больш стылізаваны і гэтак далей. Зразумеў, дзе лён, дзе ўжо тканіны і гэтак далей ўжо адчуваў. Я нават не думаў, што тыя куфры, якія там у матулі, гэтыя дзярушкі, гэтыя навалачкі, ці гэтыя салфетніцы нейкія там з карункай выплеценыя, што такіх там каштоўных гэтак далей з гадамі. Я разумею, што это вось з дома прывёзшы трымаю дзве спецыяльна, одна бардовая, другая зеленого колеру, там такія узоры, арнаменты, што я нават так думаю, ну цікава вось. Ансамбль свята, дарэчы, першы ў нашай рэспубліцы пачаў прафесійна збіраць вось гэтую народную спадчыну нашу і наново яе адкрываць і для беларусаў, і для гаражан у тым ліку. Ваше знаёмства, то зрабіце яшчэ раз акцэнт на прыход у гэты ансамбль, нягледзячы на тое, што вы ведалі гэты рэпертуар, праслухоўванне адбылося. Потым вы былі салістам, так? І пасля так, вы сталі я быў салістам, я быў 5 гадоў адным салістам, была сапрана, альт, Святлана Голуб, Наталья Братсловская, я вось мы траіх, і потым у нас з'явіўся з дзяржаўнага хора, прыйшоў на нас Васіль Сатарон, і у нас уже тады стаў уже квартэт. А да гэтага я ўсё цягнулі, кажуць, ўсё у траіх, і такія цікавыя песні, памятаю, паехалі на Палесе, столькі я, пакуль ідзе да канцэрта, прыязджаеш за 2-3 гадзіны, а бабулькі, дзядзяці ўжо чакаюць, і ты кажа, боже, столькі песень Паляшуцкай папрывозіў, і такіх яшчэ вот і не чуў, яшчэ няма нідзе, вот колькі я. І ёсць жа 2 зборнікі у Владзіміра Раговіча, но іх там таксама няма. Я пазнаёмся з Раговічам, ён таксама столькі песень накідаў, такіх цікавых, што я там, напрыклад, такая: вочы мае вочы, што ж вы гадаеце, всё яноче на размове, а ў дзень дарамаеце. Вочы мае вочы, прывыкайце самі, пакінула тая, што кахала за вами. Дубова корыта, а ў карыце жыта, а маё сарделька, як ножом пробіта. Вось такія сумныя, конечно, песні. Чаму яны сумныя? Таму што в основном это жыццё было сялянскае, сумнае. Ну, вяселле, конечно, у нас это той, калі б у Беларусі нічога не было, только сабралі вясельныя усе песні, Беларусь ужо была фольклоры на тысячагоддзя, кажуць. А песень зараз, я только бываю, куды не ездзіш, столько гастралявалі. Вот Чарнобыльскі шлях, дарогу жыцця, мы і на Украіну ездзілі, і па Расіі, Смаленшчына, Браншчына, Чарнігаўская губернія.
беларускія народныя песні, колькі там іх, Божа мілы, і якія яшчэ, Расчытваць, знаходзіць і папаўняць рэпертуар ансамбля Ці свята. Беласточна, там столькі гэтых, такіх цікавых песен, што яны просто вобразны, і настолькі думаеш, як тут так вот придумаць эту рифу можна было, вот просто-напросто. Можна, оказывается. Ведаеце, Вячеслав, канцэрт, які выдавалі да 30-годдзя калектыву, які паказвалі на Беларусь-3, і гэты, дарэчы, канцэрт можна знайсці ў інтэрнэце, што вельмі важна для папулярызацыі зноў жа і народнай песні. Жыве ў сэрцы музыка народа. Так, дык вось, калі я ўбачыў гэты канцэрт, у мяне адразу ўзнікла такое пытанне, што там якраз такі класіка ансамбля свята і літаральна некалькі новых песень, у тым ліку і аўтарскіх песень. Так, справа в тым, што перад гэтым быў у нас кіраўніком заслужаны артыст Анатоль Кашталап, вось у снежні 24-го уже, як яго няма ўжо 3 гады, больш неяк на аўтарскую песню былі. І я, калі стаў кіраўніком, я вырашыў тое, што трэба вярнуцца ў народную стыхію поўнасцю, што народная музыка, народную песню, ты ніякой аўтарскай такой, як бы яна не была, не заменш. Усё роўна адчуваецца. Калі, напрыклад, гучыць песня беларускае народнае слово, там я не было. Ой, там все, что заўгодна, а уже пазнейший фольклоре уже адчуў, что вот уже я уже такие уже это самое есть. Ну, кожная песня на самой справе ёсць аўтар, насколькі яна яе падслухалі, як яе працавалі, кожны сваю мелодыю можам. Я калі слухаю зрэдку, як бабулькі спявалі, дзесьці хто з маладых вот бяруць цвіце сэран, цвіце сэран. Какая сэран? Там цвіце церан, цвіце церан, церан, церан. Як вы пачулі? Сарен у них, сарен. Я гляджу, думаю, Боже мой, аж просто аж рэжа вуха, ну, зрэдку трэба слухаць, ці плавае стада гусей на возеры. Не стая, а стада. Стада. Ну, так само. Но, ведаеце, мне здаецца, што гэта якраз такі адказнасць у тым ліку і ансамбля свята за тое, каб нейкім чынам гэту песню перанесці, данесці да сучаснага і гледача і выканаўцы. Таму што настолькі я прыдзірліва да тэкстаў, да рыфмы і гэтак далей, зрэдку бывае, што прыходзіцца, трэба дзесьці будзе і заваяваць, і кажуць, узяць і самому ў рукі і дзесьці паглядзець варыянты іншыя. Кожная песня, я кажу, што некаторыя, ну, вось, прыехалі там записываем раз, переходит, ой, на горы 2 дубки, а там, ой, у жураўку вошла, так это, ой, кажу, ой, нешта я тут 2 ці 3 песні приспявала, яна нават і не зразумела, што яна, вось што это схапіўся куплет, подхопліваюць і думаюць, што вот это выдаюць за тое, што арыгінал, хаця у розных ёсць варыянтаў, той же ой, жураўку 28 варыянтаў адной песні. Уявіце, баладнага кшталту яна і цікава, і што Палессе, што наша Палессе, што украінская Палессе спяваюць, а варыянты на Гродзеншчыне зусім іншыя, Віцебшчыны зусім іншыя. Ну вот вобраз гэтага жураўка, ой, жураўка настолькі сімвалічны, што ну, цікава. І гэта, мне здаецца, у нейкім сэнсе ўплывы яшчэ і папулярнай музыкі. 2 прыхлопы, 3 прытопы, вырваныя фразы з кантэксту ў народным тэксце. Но гэта наша сучаснасць. Як, дарэчы, вы да гэтага ставіцеся? Ці крыўдна, ці вам прасцей? Спрошваецца. Ёсць такі пласт, які мы... Я вот гляджу, што ёсць сапраўды. Мне бывае так крыўдна, прыязджаю, што дайце гэтую песню. У вас же в этом районе столькі яшчэ, ну, падыміцеся вы там дзе-небудзь. Зараз свет інтэрнэту і так далей. Зараз по телефоне. Даже ты можаш нават не ехаць, калі там грошы ўжо няма і так далей. Ну, калі ты тут, просто пацікаўся, дзе, што. Цікавыя ж музыкі былі ўсё. Ну, што музыка папулярна і гэтак далей странна. Яны павінны быць розна быць. Ну, я скажу, што, на жаль, мы много ўжо згублена з народнай музыкай. Я скажу, што Васіль Алексеевич Купрыяненко музыку давёў, як Мулявін зрабіў песню, так вот, Купрыяненко падняў такі пласт народнай музыкі, які ён падняў на ўзровень, я скажу, што вось, і шкада, што яго не стала, ён утапіўся 4 атрымалася ліпеня гэтага года, і настолькі вось балючы ён, як адчуваў, ужо прачуванне ў яго было, і такі кажа, Слава, я напісаў такую прыгожую, кажа, ніколі на Купалу, вот ты глянеш, і прысылае на свой дзень народзіны, я тэлефану не падымаю, потым дзень незалежнасці, у нас 3 канцэрты са святам, а потым ужо 4-го тэлефану, буквально, як яго не стала, там уже вылавілі праз паўгадзіны, і мне настолькі як рызанула па сэрцу,
сэрцы. Вот як адчуваў, што, кажа, я такого моцнага ніколі не пісаў, глянь просто. Ну, вось так, што такое жыццё. Пра запатрабаванасць яшчэ хочацца пагаварыць народнай песні, таму што вось папулярная музыка, папулярная вось гэтая папсовая, так скажам, мелодыя, папсовыя нейкія кампазіцыі заўсёды на слуху. Не крыўдна вам, як кіраўніку ансамбля народнай музыкі, на тое, што менавіта народная музыка, здавалася б, каранёвая, традыцыйная, не займае ў нейкім сэнсе такой пазіцыі? Я сказаў такое, што калі чалавек думае на роднай мове, спявае свае песні, ён меней хварэе. Таму што, як бы не было, мы это атрымаюць, што левым палушарыем хочам схапіць справа і нешта выдаць. Вось тое адбываецца у нас і, напэўна, і з крыху з папсовай, хаця, як ты падасі, нават любую песню можаш. Я скажу, што раней тыя ж цымбалы і гуслі былі, і ліра, і гудок, і гэтак далей, сколькі інструментаў, што зараз і сучасна рытмы, калі барабанная установка можа з'яўляцца. Всё-такі час запатрабуе і нейкія іншыя, кажуць, сродкі. Вот каб мы, я скажу, што у нас ніколі не было гэтай, як кажуць, падложкі, вот якая там барабана. Зараз я ў некаторыя творы ўводжу, таму што трэба, каб быў рытм, каб адцягнуць розныя пакаленні, каб тая ж моладзь магла адчуць, што можна песню, як ты яе прыпаднясеш. Настолькі залежыць ад аранжыроўшчыка, што яна можа быць ніякая, што яна можа быць, што там праспяваць яе пад адзін баян проста і ўсё. Чым? А можна сапсаваць. Можна так яе зрабіць, што яна загучыць, што яна будзе песня, а можна яе так зрабіць, што ты і не адчуеш гэтай нават і песні, смаку гэтай песні. Ну, ведаеце, зараз існуе мноства гуртоў, якія займаюцца, так скажам, постфальклорам, якія якраз надаюць вось гэтае сучаснае гучанне аўтэнтычнай песні. І мне здаецца, гэта цудоўны спосаб, каб папулярызаваць нацыянальную народную песню ў масы, тым больш моладзі. Як вы лічыце, якія яшчэ могуць быць шляхі для пашырэння прысутнасці народнай песні ў наш час? Я неяк мару, каб якая-небудзь была беларуская дыскатэка ў нас. Сабраць, які гурты маглі увогуле, да. У сучаснай працоўцы песня можа быць. У залежнасці, ну, калі ўжо ты бярэш там касмічныя інструменты, там якія ёў-ёў, ну, іх мае што-небудзь такое, каб яно гэта супярэчыць, так атрымліваецца? Гэта можа быць таксама цікава, да. Ну, у нас усё-такі неяк уже прыжыўся той же гармонік і той же баян, бо ж я кажу, чаму вот у мяне з баяністамі праблема, чаму нельга ўзяць акардэон, гучанне крышачку не тое. Усё-такі гармонік, баян, больш, як кажуць, да, нацыянальны. Хаця вот пытаюцца, што цымбалы нацыянальны інструмент, не, у нас нацыянальны інструмент это дудка. Вы возьмите нават па прозвішчах усіх, калі ўзяць нават даведнік, паглядзець, дзе корень дуть, да, дуд, там больше этих музыкаў, вот дзе народны інструмент, цымбалы, это ўжо крыху пазнейшае, кажу, ставлена. Но мы ж кажам, што это нацыянальны інструмент і самы-самы, да. Бас-гітара таксама у сённяшнім складзе ансамбля свята маецца? Ёсць. А чаму ёсць? Таму што у нас былі гастролі, і той кантрабас, які не ўлазіў ні ў самалёт, ні ў аўтобус, і што, і давялося купляць бас-гітару, а басетлю ввогуле забыць, і дзе яна там уже, кажуць, перапісалі, мы яе уже спісалі, і уже яна сышла, хаця я вельмі шкадую. Вот на філарманічнай сцэне яна была б дамесна настолькі. Гэта іншае гучанне. Ну, калі браць склад ранейшага свята, калі дзве скрыпкі альт, віоланчэль, контрабас, двое цымбалаў, дудка, флейта, баян, гармонік. Ну, это сапраўды народна. Ну, тады было ўсяго 3 вакалісты. Зараз у нас пашырана, што у нас 5-6 вакалістаў. Чаму? Таму што трэба многагалоссе, каб было. І вот тут ужо глядзіш. Ну, што у нас? Людмила Кириленко, якая ўжо гадоў каля 20 тут у ансамблі, такі тэмбр, які голас, ні з кім ты не пераблытаеш. Зараз
шчасця шукала, працавала ў хоры, прыйшла ў свята, потым зманілі ў часопіс Каця Балатурская. Прыйшла і да месца ўсё-такі душа хацела спяваць. Прыходзіць Вікторыя Катлярова, якая таксама двойчы пабыла ў Магілёве ў аркестры і ўсё-такі захацела зноў вярнуцца ў калектыў, ну гэта ўжо ж пры тым кіраўніках яна вярнулася. Я скажу, што шчыра, што сапраўды, калі душа спявае, трэба ўжо яе неяк прыслухацца. Калі душа спявае, то ногі танцуюць. У вас яшчэ і танцавальная група ёсць. Так, ёсць і танцавальная група, і з танцаў танцы патрэбныя быць, каб адпачнулі хаця б галасы. Таксама са сцэны, якая перадаецца гледачу. Па танцам мы таксама розныя узнаўляем, і больш пласт і старадаўняга, там ад цярэшкі да вальсаў розных, якіх не было. Ну, што самыя, кажуць, той жа кракавяк, ці падыспай, ну, гэта, як кажуць, ужо маленькая фальклорная класіка, якую ўжо можна браць. Тыя ж таўкачыкі, хаця не вельмі ўсе, як кажуць, разумеюць, любяць, што кажуць, ад калектыву у калектыў яно вот ідзе, да? Што датычыцца, напрыклад, інструментаў раскладкі, я скажу, што ну, вакал ўжо зараз на сябе крышачку больш бярэ. У свой час таксама глядзім, дзесьці больш бывае капэла, дзесьці болей розны перыяд, штосьці, ну, як кажуць, змяняецца. На сённяшні дзень, напрыклад, пры канцэрце я там вяртаю многа тых, якіх не было песен, просто ў сваю, як кажуць, свой куфэрак залез, скарбонку пакалупаўся там і крышачку, форму зрабіў, што я дзесьці капельнымі перасыпаю тыя музычныя і тых гасцей, якія прыйдуць. Гэта, ну, хаця бы незвычайна будзе, таму што, ну, што выйшаў вядучы, нумар такі, аўтар такі, аранжыроўшчык той. Я кажу, гэта можа ўсё быць у праграмцы, это можа быць, калі тэлебачанне здымае, гэта будзе падпісана ў цітрах, і я эканомлю час. Вось. Калі казаць пра вашу аўдыторыю гледачоў, вашых прыхільнікаў, канцэрт паказаў гэты пэўны зрэз. У зале сядзелі людзі пераважна сталага веку. Гэта зразумела, таму што людзі выхаваныя на тым радыё, калі гучала шмат народнай песні, і можа быць, у нейкім сэнсе пахвалюся, але я таксама люблю народную песню, але да чаго я кажу, моладзі малавата, не крыўдна, і як бы вы б, можа, далучылі моладзь да ансамбля свята. Скажу, што настолькі складаная зараз для моладзі выбраць, это настолькі быць закаханым у сваю прафесію, ведаючы, што гэта менавіта тваё. Многія прыходзяць і сыходзяць, таму што разумеюць, што крыху гэта не яго. Таму што заробкі, я скажу шчыра, ну, хацелася б, каб яны крышачку былі больш, не вытрымліваюць. Зараз у мяне так адбылося, што сямейная пара з'явілася, у снежні яна нараджае, а ён сыходзіць, таму што пракарміць сям'ю, і так балюча, што мы трацім такія кадры. Я скажу шчыра, што гэта, канешне, шкада. Ну, а моладзь, як можна прыцягнуць моладзь? Зараз моладзь такая, што адразу глядзіць, колькі яна заробіць, што яна, як это дзе адпачне, і гэтак далей. Тут у этой песні могу спяваць, гэта я могу не спяваць, это так. Моладзь зараз вельмі капрызна. Што датычыцца менавіта народнай, больш любяць, конечно ж, папулярную, больш эстрадную музыку. Ну, ёсць тыя, якія любяць вельмі і Магамаева. У свеце ж сказалі, што паэзію любіць толькі 1%. Колькі мы музыку любім, як мы там разумеем, ну, няхай 3%, да? А у кожнага свая музыка. Ну, глядзіце, сёння досыць папулярна, досыць модна рабіць своеасаблівыя такія сінтэзы на сцэне, калі сумяшчаюцца і розныя жанры, і віды мастацтва ў тым ліку. Можа быць, і ансамблю свята варта далучыцца да якога-небудзь ці рок-калектыву, ці сімфанічнага аркестра, каб таксама нешта стварыць такое сумеснае. Мы ўжо спрабавалі, ўжо Васільку Прыяненко рабіў 10-годдзе, калі там сядзеў камерны аркестр, это ўсё на сімфанічным оркестр было распісана, но гучанне, калі там 30 скрипак іграе, гэта ж, канешне, іншыя кажуць свет. Зараз час прыйшоў, што ты як адзінка павінен усё ўмець і быць і не толькі кіраўніком, не толькі прадзюсарам, не толькі ты павінен нейкія
мець яшчэ здольнасці, каб сам танцую, пяю і білеты прадаю. Вот Так. у нас нават такая тэндэнцыя, што я сам все ўзяў пад свой кантроль, я сам рэжысірую. Я ведаю, што мяне выпадкова чалавека там не будзе, што мяне будуць тыя сябры, тыя прыхільнікі, калі прыедуць, я іх ведаю. Вот мне гэта цёпла будзе на сцэне, мне гэта утульна. А тое, што я скажу, што праз кожны калектыў праходзіць колькі? Год, 2, 3, 5, хто як колькі мог затрымацца. Канешне ж, цудоўна, калі ты бачыш, што як той сямейны дуэт, заўсёды ён раз, да пары, калі вы жывыя, ўсё ў радасці, ўсё, як кажуць, у згодзе. А тут, кажуць, калектывы мяняюцца ж, і многа хтосьці выязджаюць там з горада, дзе едуць у іншы горад. Тут, я кажу, памянялася прапіска, ну што ўжо, ты ж нікуды, мяняюцца таксама і густы, і час, і камусьці трэба, можа, перачакаць это. Я скажу шчыра, што для моладзі зараз, да, настолькі трэба трымацца нечага такога, што складана знайсці. Я кажу, я сам жа столькі калектыва, адмінская гармоніка, Неруш, Вярбічанька, боже мой, беларуская прыпеўка. Там гэтыя гурты, яны праходзілі, як гэта, як кажуць, вот так вот, ад аднаго другое, і тое, і спрабаваў і журналісты, ну, як кажуць, прайсці трэба было ўсё, каб адчуць, кім ты, чым ты можаш. Хаця ўжо акцёр, ужо ўсё тут, раз уже на сцэне, і так, і сяк, і я гляджу, што ўсё-такі народная песня мяне больш узяла, настолькі узяла, што я, ну, я як дома, просто. Гэта маё. Прыходзіш у свята, і ты спяваеш. Гэта работа, а ты песні спяваеш. Праца стала, да. Ну, а гледачы маладыя, якія ўспрымаюць вашу песню, якія глядзяць на вас, я кажу менавіта пра такую зараз аўдыторыю, вось як гэтую маладую частку далучыць да ансамбля свята, да народнай музыкі? Шчыра сказаць, нават не ведаю, як зацягну, нікога не зацягну. Кожны свае думкі, кожны свой багаж, на якім вырас, кожны свае філасофіі, і зацягнуў, што вот менавіта вы патрабуеце, любіце. Многія прыходзілі ў свята, закончыць універсітэт культуры, яны не ведалі, што такі ансамбль ёсць. Ёсць такія прыклады, я калі даведаўся, кажу, ну, значыцца, гэта ўпушчэнне і з тога боку, і нашага боку, таму што трэба некая рэклама была і установы, якія рыхтуюць на тэлебачанні, павінна маладзёвая нейкая такая вот быць, гэта, конечно. Трэба, каб на кожным канале было гэта. Тады оно, конечно, было б. Што датычыцца тых жа рубрик, я таксама у часопісе «Гаспадыня» ў свой час вёў рубрику са скарбонкі свята, там у мяне было, там у іншых таксама вёў, тым жа з родным словам быў звязаны, потом ліецца хваля песня, у мяне много было, дзе сапраўды людзі тэлефанавалі, пісалі ўсё. Но калі пандэмія была, я неяк знайшоў фішку 1,5 месяца на дачы, седзячы каля рэчкі, ходзячы, я кажу, я ўсё пераспрабаваў, і з гусямі паспяваў, і з авечкамі, з індзюкамі, коньмі, настолькі было міла, ўсё гэта акапэла. Самае цяжкое спяванне гэта гусі гагалі, так прыгожа, коні ржалі. Это настолькі замілаванне з прыроды, а самае цяжкое гэта акапельнае спяванне. Я там 50 песен запісаў, вось менавіта акапельных. Так у мяне там з Казахстана прасілі, з Новосібірску нашы дыяспоры жывуць, кажа, дайце нам песен. Вось я тады зразумеў, што трэба яшчэ выкладаць і тэкст, і дзе калі ёсць ноты таксама выкладаць. Гэтыя працы, дарэчы, увойдуць у вашу канцэртную праграму да 30-годдзя, да 50-годдзя вашых, так? Спецыяльна нават зрабіў, чтобы, каб, я кажу, я 10 по куплету по 2, я полностью, это адбіўкі артыстаў ідуць, вось, і менавіта прэм'ераў багата будзе. Тое, што здабытку ёсць, ну, не хацелася б ужо і паўтарацца. Я нават гляджу па той святочны канцэрт, які да 35-годдзя было, каб чым менш паўтораў, тым лепш будзе. Ну і столькі сяброў, там столькі пасабіраў цэлую там араву, ад народны Дед Мороз, Владимир Радзівірлаў, заслужаная артыст, Алёна Ланская, гурт «Беларусы», шоу-балет «Фіера», дзіцячы калектыў «Равеснік»,
паэт Мікола Чарняўскі, паэт Міхась Пазнякоў, ну і віншаванняў яшчэ там будзе. Канцэрт мае такую разынку, фішку, што ўсе песні, дзе ёсць слова сэрца, сардэчны. Як з выраю птушкі імкнуся да роднай песні зноў. Я сэрца аддам Беларусі, тут шчасце маё і любоў. Як сонечны промень свячуся і песню, як скарб берагу. Я сэрца аддам Беларусі, бо жыць без яе не магу. Адсюль і назва «Я сэрца аддам Беларусі». Той канцэрт такі адбудзецца 21 лістапада ў Беларускай дзяржаўнай філармоніі. На гэтым наша дыялогія пра культуру на сёння заканчваецца. Я толькі нагадаю, што ў нашай студыі быў мастацкі кіраўнік заслужанага калектыву Рэспублікі Беларусь, беларускі дзяржаўны ансамбль народнай музыкі «Свята» Вячаслаў Статкевіч. Вячаслаў, дзякуй за тое, што знайшлі час. Плёну І вам. дзякуй нашай публіцы, дзякуй слухачам, што паслухалі. З надыходзячым вас юбілеем, здароўя, творчасці, рэалізацыі, шчасця і дабрабыту. Дзякуй. Да сустрэчы. Да сустрэчы.